друзья, в государстве. Собираемся на Эўхарыстыі у день успаміну мучынскай смерти Иозафата. И уже то, что мы разбираемся тут разом, и особо Иозафата накіроўваюць наши такие думки, разважанні об едности. Бо святы Иозафат быў менавіта тым, хто імкнуўся паяднаць людей на этих наших землях, где мы живем, у тыя часы полацкай уняцкай царквы. И он закликал до едности у унии, каб тыя веруючыя люди паяднались усе разом. И сегодня так само хочу поразважаць про гэта об едности. Первое, что агульные темы, конечно, у нас об едности в справах особо Иозафата. Думаем про поеднание католиков православных, так само еще протестантов вспомнить. Але это не только справа едности у гэтых справах религийных, поеднание не конфессий, але и так само тут складанное питание поеднания в чым? У литургии, у морали, у вызнаванні веры и так шмат чего подобного. Не в тым справа заключаецца. Бог нас в першую чергу закликает до едности у любови, каб мы были одно. Але троху звузім гэтыя справы, бо еднасць і еднасць адзінства таксама датычыць розных сфераў нашага жыцця: сям'і, сужонкаў, сяброў, калегаў працы, у святарстве так само. Шмат ёсць где ёсць, скажем так, поле, чым один человек, уже возникает справа, что трэба шукаць еднасць. В сужэнстве так само патрабуем, сёння ёсць шмат гэтых праблемаў, і сёння набіраюць гэты свет, наше грамадства, скажем так, вельмі хутка развивается, набирает, возникает шмат вострых пытанняў, у якім няма еднасці у нас, нават у сем'ях, паміж мужам, жонкай, бацькамі, дзецьмі, шмат этих. И хоть мы там в неких бытовых справах находим некую сходу, згаджаемся, скажем так, адносна ремонту справ таких хозяйских, и кажем, усё добра, ёсць згода ў сябе, але ці ёсць еднасць? Бо еднасць гэта не штосьці большае, чым проста згода. Я там згаджаюся з іншым чалавекам, з мужам альбо жонкай, з бацькам, з дзецьмі, з калегам, сябрам, згаджаюся чаму? Вельмі часта гэта наша чаму згаджаемся, бо не хочам не то, что в конфликт уступать, не хочам этими справами займацца, шукаць іншага шляху вельмі часамі прасцей, схадзіцца, каб уже мяне не чапалі. А сёння вельмі некалькі раз у апошні часто такую адгаворку чуў, калі пытаешься з нейкім там на нейкую тему размаўляць, то сёння такая фишка: у каждого свое мнение. Или, ну, ты такого мнения, я такого. А это такая отговорка: добре, иди ты уже, как бы не лезь на меня. И мы шмат, это такая отговорка, она становится некой такой проблемой, отчепкой, как не шукать выйсці, компромисса, как не яднаць, но наоборот раз'ядноўваць нас. И это, можно сказать, справа паміж людзьмі заўсёды была і ёсць. У першым пасланні да карынфянаў, на самом пачатку гэтага паслання, можем прачытаць, як апостол Павел звяртаецца да карынфянаў, якіх таксама былі падзелы. Кажа так: я ж паўтараю тое, што кожны з вас кажа.
Я Павла, я Аполлоса, я Кефаса, а я Христа. Хіба подзяліўся Христос? Хіба Павел быў укрыжаваны за вас? Або ці в імя Павла вы былі ахрышчаны? Як чуем, я. А дзе мы гэтай супольнасці? Троху наїжджають апостол Павел на Коринфянам, бо яны подзяліліся. І мы вельмі часто выступаем, што я за тое, я за гэта, я такога мнения, да, я так хочу, я так. І звужаем гэтыя справы, і ў сям'і тады няма кампрамісу, няма еднасці, бо я хочу тое, я думаю так, но і няма гэтага уступання. А дзе мы? Апостол Павел звяртаецца ў гэтых працытаваных словах, што Христос не подзяліўся. Ягонае слово, ягонае Евангелие, ягоная любоў застаецца адзінай да нас. І гэтая справа, тэма адзінства вакол нас, еднасці з кімсьці, яна важная. І нават Jesús Христос, сёння пачулі ў Евангелии, это якраз словы яго малітвы перад крыжовай дарогай, перад смерцю, перад падзеямі ў Иерусалиме звязанымі. Ён моліцца пра адзінства. Просіць у Айца за нас, каб мы былі адно, як ён з Айцом, таксама, каб мы былі з ім. Яшчэ ў другім месцы апостол Павел звяртае, што мы ўсе члены аднаго цела, а Jesús Христос ёсць галава. І гэта мы муж, жонка, мы там сям'я, бацькі, дзеці, мы там супольнасць сяброўская, мы супольнасць там святарская, мы парафіяльная супольнасць і з Христом. Бо без головы наша супольнасць быстро прыйдзе до того, што нешта будзе не так. Пойдзем у кірунку неправільна. Усе гэтыя аб'яднанні, даже мы, аб'яднанні нейкія рэлігійныя, ідэалагічныя, калі яны ўсе без Христа, без веры, без навучання евангельскай, яны прыводзяць да звычайнай трагедіі. Да нечага недобрага. Калі там адсутны Jesús Христос, у гэтым мы. А калі мы аб'ядноўваемся разам і разам з Христом імкнёмся шукаць гэтыя шляхі да еднасці, да супольнага добра. Нават нашыя погляды часамі могуць быць адрознівацца ў розных справах. Але калі мы імкнёмся да агульнага нашага добра, у нейкай супольнасці мы, уже шмат прыкладаў прывёў, дзе гэта мы можа быць. Калі мы імкнёмся да агульнага добра, у кірунку таксама валодарства Божага, паяднання з Богам, то мы будзем шукаць гэтых крокаў, каб пайсці на кампраміс, каб паяднацца, каб уступіць, каб прабачыць. Бо так мы узрастаем. Еднасць гэта не толькі тое, што каб усё было адзінакава. Это не пра тое. Каб усё было адзінакава, да, усе мы там у адной там адзежцы хадзілі адзінакава, і адзінакава там усё жэсты рабілі. Разнастайнасць, разнароднасць таксама гэта добра, але яна павінна накіравана быць на агульнае добро наша, асабліва нашае збаўленне супольнае. І таму, вяртаючыся да такіх справаў нашых, не трэба тут даже закранаць гэтыя тэмы еднасці касцёлаў, розных канфесій, якімі займаўся Езафат, але справу еднасці вакол нас, асабліва ў сем'ях. Самі ведаеце, што вакол нас, у нашых сем'ях няма еднасці. З рознымі упартымі, не упартымі, з рознымі меркаваннямі і чыста упарта ў сваёй пысе. Но мы не хочам і разам. Гатовы адкінуць чалавека, але толькі каб твёрда застацца ў сваім гэтым меркаванні.
І таму нам тут таксама трэба пакаянне ў гэтых справах, каб прыхадзіць да Хрыста, каяцца ў нашай той гардыні, каб Бог дапамагаў у пакоры прымаць іншага чалавека, шукаць гэтага шляху да агульнага добра разам з іншым чалавекам у любой гэтай супольнасці, дзе больш аднаго чалавека, дзе ўжо ёсць мы. І тады будзем узрастаць у гэтых справах, ісці да Божага валадарства разам і пашыраць гэтае добро вакол нас, у сям'і, парафіі, краіне. Да гэтага вас заахвочваю, звяртайцеся да святога Езафата, заступніка вашай парафіі, нашай таксама дыяцэзіі, каб ён вам дапамагаў шукаць еднасці вакол вас. Амén.